сустракаюся з людзьмі, песенкі спяваю. Ну, насамрэч, яшчэ штосьці раблю, што не зусім бачна праз сацыяльныя сеткі. Па-першае, мне высветлілася, што я аўтар кнігі, і што гэта кніга вельмі папулярная у Нямецчыне. Вось, значна больш папулярная, чым у нас, таму што, пэўна, яны в гэтым Закамероне бачаць нейкія свае гісторыі са свайго мінулага і адчуваюць іх. І мне прапанавалі літаратурную рэзідэнцыю. Я зараз я знаходжуся вось менавіта ў гэты момант, я павінен знаходзіцца ў Ванзере каля Берліна і сядзець пісаць. Ну, як бачыце, я карыстаюся любой магчымасцю. Сказалі, трэба здымаць са сцены, я такі, адразу все, я паехаў. Вось, і будзе яшчэ таксама рэзідэнцыя ў Зальцбургу, і гэта магчымасць для мяне дастаць з галавы тыя рукапісы, якія мне забралі. Мне забралі 18 кніжак напісаных, 5000 сторонок у кожную клетачку. Гэта у меня была самая каштоўная папера, там паперу было не знайсці, асабліва таму, што у меня не было таваркі. Вось, і я гэтыя рукапісы вырашыў, што я ім не аддам, нават калі яны мне іх забралі, і з галавы іх зараз дастаю. Адну ўжо дастаў, і будзе яна надрукавана. Вось Закамерон гэта было гісторыя з СІЗА, а гісторыя з калоніі называюцца каланісты. Ну, вядома, хто в калоніі? Каланісты. Эпіграф туды я взяв Жюль Верна, а колькасць гісторый у Закамероне, які амаш на Декамерон Боккаччо, там 100, як у арыгінале, а вось у наступнай кніжцы будзе 72. Гэта такая філалагічная загадка, чаму 72. Ужо ёсць тут у зале людзі, якія на гэту загадку ведаюць правільны адказ. Добры? І гэта кніжка ўжо все, яна ўжо карэктура, яна будзе надрукавана цягам бліжэйшага месяца-двух, і зараз я дастаю з галавы іншую кніжку, бо мне все рэдактары казалі, я хочу пісаць пра каханне, пішы пра турму. Я хочу пісаць пра падарожжа, пішы пра турму. Я хочу пісаць там пра спорт, нават хочу. Пішы пра турму. Ну, карацей кажучы, напісаў пра турму, а зараз пішу пра каханне, і яшчэ ў мяне ёсць абавязкі пра турму напісаць, а потым напішу пра штосьці іншае. Гэта што датычыцца творчых планаў. Ёсць яшчэ творчыя планы дапісаць. Вось тое, што вы сёння пачуеце, яно некаторыя песні нават у незапісаных словах. Ну, то бок яны так і існуюць у галаве. І хацелася з гэтага зарабіць нейкі альбомчык, але жыццё такое складанае, вы ведаеце, што каб тэлефон